Што будзе далей умоўна? Мы бачым, што ледзьве не з кожным месяцам гэтая сітуацыя пагаршаецца. Ёсць нейкія такая планка гэтых кепскіх навінаў з Беларусі, яна як бы ўсё вышэй і вышэй. Планкі не будзе, павінны гэта разумець. Пакуль трывае вайна, пакуль існуе гэты рэжым, гэтая сістэма, ніякага вось такога паталку, калі гэта скончыцца, няма. Я ўвогуле яшчэ ў 2020 годзе, калі казаў пра фактычна тое, што пасля выбараў рэжым стане рэжымам тэрора, вайскова-таталітарным рэжымам, прагназаваў, што будзе рэпрэсавана каля 1 мільёна чалавек. Ну, гэта не тыя рэпрэсіі, якія былі ў савецкія, сталінскія часы, але гэта умоўна ўскосныя рэпрэсіі, псіхалагічны ціск, звальненне з працы, вымушэнне выезду, ціск на сваякоў. Ну, я ўжо не кажу пра штрафы і пра рэальныя судовыя прыгаворы. Усё гэта з'яўляецца прыкладам масавых рэпрэсій. Заходзячы з таго, што патэнцыял пасіянарны ў Беларусі, які заўсёды быў супраць Лукашэнка, і рэпрэсіі ж вядуцца не толькі супраць тых, хто актыўна ўдзельнічаў у 2020 годзе, ён вядзецца супраць тых, хто быў актыўны яшчэ і да 2020 году. І вось гэтая масавая рэпрэсія, іх асноўная мэта гэта цалкам вынішчыць пасіянарны дэмакратычны слой, які ў момант крызісу можа быць умоўна такім каталізатарам для нейкіх пратэстаў. Усіх актывістаў, якія там страйкавалі ці ўдзельнічалі ў страйках, усё гэта будзе, конечно, драматычна павялічвацца. І я так мяркую, што да 1 мільёна рэпрэсіі могуць дасягнуць. Ужо зараз можна падлічыць, што іх некалькі сотняў тысячаў. Гэта тых, каго праз подпісы правяралі, якія здавалі ў 20-е гады і гэтак далей. Праваабаронцы кажуць, нават і гэта гаворка ідзе толькі пра затрыманне. Толькі так. Года 60 тысяч чалавек прынамсі. Безумоўна, ось уже 60, некалькі дзесяткаў тысячаў выехала за мяжу. Таму трэба рыхтавацца да такіх фундаментальнага супрацьстаяння. Мы маем дачыненне з фундаментальнага супрацьстаяння, і не трэба там баяцца выкарыстоўваць такое слова, як таталітарызм. Па сутнасці, сістэма зараз прыгадвае, без там нейкіх там характарыстык масавых забойстваў, але масавыя рэпрэсіі ёсць. Просто у нашай агульнай свядомасці мы прывыклі разумець пад масавымі свядомасцямі гэта расстрэлы вось штабелямі, калі людзей расстрэлялі. Не, рэпрэсіі гэта сістэмнае вынішчэнне усіх нязгодных, псіхалагічна, фізічнае выцісканне іх з краіны. І думаю, што сістэма ўжо працуе на рэпрэсіі, рэпрэсіі працуюць на сістэму, і тым больш, што не трэба забывацца 2 электаральных гады. Гэта выбары ускосныя ў гэтым годзе ў лютым і выбары квазіпрэзідэнцкія выбары. І менавіта улады зараз сцэнаруюць. Я думаю, што іх палітыка будуецца не на хаатычных нейкіх такіх дзеяннях, а ёсць пэўныя цэнтры, якія сцэнаруюць магчымыя негатыўныя вынікі, наступствы выбараў, крызісы і намагаюцца, каб не паўтарыўся 2020 год, нават скарыгаваць і дзейнічаць наперад. І бачым, як сапраўды таталітарызм будуецца, на жаль, на Беларусі. Гаворка толькі, як захаваць такую нацыянальную салідарнасць, калі любую праяву салідарнасці хоча здушыць. Спадар Павел, вялікі вам дзякуй, што сёння завіталі